Змяняецца жыццё, цэлыя эпохі сыходзяць у мінулае, але традыцыя прыбіраць ёлку пад Новы год застаецца нязменнай. Штогод у апошнія снежаньскія дні мы спяшаемся аздобіць елачную прыгажуню з самымі прыгожымі цацкамі. Бліскучыя шары, разнакаляровыя шышкі, гірлянды, мішура. Уся гэтая пышнасць уздымаецца на стройную лясную госцю, якая так дзіўна пахне марознай свежасцю і ігліцай. І каманда «Вогнік» атрымала заданне упрыгожыць елачку. Давайте поназираем. Ладно, сябры, напереди карнавальная ночь, и нам доверили пригожить школьную ялинку. Ой, а задание сегодня у нас не совсем звычайное. Так, и оно загадковое. Ах, это я. Галина Антоновна попросила повесить на елочку самую докладную стацию. І ў чым ж праблема? Самая дакладная стацыя – гэта шар. Усе ж сіроцовых елачных стацый дакладна маюць шары. Да не, наставница сказала, что она подобная на шар, але часцей за ўсё пляскатая. Чакай, хвилиночку. Мне здаецца? Чакай, веш на тебе трэба хвилиночку чакай. Ну не хочешь хвилиночку? Чакай 5 хвилиночек. О, кажуть, гэта якраз той час, калі на Новый год трэба пачакаць, каб здарыўся цуд. Дакладна той час. Стоп! Я ведаю, якую елочную цацку мы павінны павесіць на нашу елочку. Згодна, дзякуючы Леначцы Крыловай, менавіта яна ў 65-й год самая дакладная елачная цацка. Калі быць дакладнымі, то дакладна яе дакладна. Сябры, а вы здагадались, якую цацку наша каманда «Вогнік» абавязкова павесіць на сваю навагоднюю елачку?